Положиться насамрэч. Міні-Беларусь, Беларусь в мініатюры. Што Маслюкова вазіла сваіх вучняў на Майдан. Так, гэта праца сапраўды не зусім вясёлая. Вясна складала спісы затрыманых, і хто б мог ведаць, што праз 10 год я таксама буду займацца гэтым. Вітаю, з вамі Кацярына, і гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». І сёння выпуск спецыяльны, таму што 26 красавіка ў праваабарончага цэнтра «Вясна» дзень народзінаў. У гэты дзень у 1996 годзе, у 10-ю гадавіну аварыі на Чарнобыльскай АЭС, на вуліцы Мінска выйшла каля 50 тысяч чалавек. Адбыліся сутычкі з міліцыяй і шматлікія затрыманні. І каб дапамагаць арыштаваным і іх сем'ям, на базе музея Багдановіча, дзе ў той час працаваў Алесь Бяляцкі, утварылася ініцыятыўная група. Так і ўзнікла «Вясна». Вясна развівалася, і да яе далучаліся новыя людзі. І сёння, з нагоды Дня народзінаў, мы і пазнаёмім вас з вясноўцамі, тымі, хто робіць праваабарончую працу. Як яны трапілі ў вясну і кім былі да яе? Праз што прыйшлося ім у вясне прайсці? Сёння вясноўцы самі распавядуць пра гэта, а на падставе іх гісторыі мы прасочым таксама і лінію часу, у якой перабывала Беларусь ад 90-х гадоў да 2020-х. Ну, не будзем цягнуць час і пачнем. Мяне зовуць Алексей Колчын, я ў вясне з 1998 году. 25 хіба будзе? Не, якіх 25? Да, 25. 25 год хіба так. Палову жыцця, насамрэч. А што прымусіла чалавека палову жыцця аддаць вясне? Ну да, это цікавае пытанне. Ну, напэўна, знайшоў сябе вясне, хіба так. Пачынаць, напэўна, трэба з таго, як я прыйшоў вясну. Прыйшоў па запрашэнні Алеся, калі ствараліся рэгіянальныя аддзяленні, ён у школу падбіраў людзей, якія б маглі далучыцца да праваабарончай справы, і, канешне, я для мяне гэта быў вялікі гонар. Бо ўжо тады Алесь, я яго спрымаў як такую асобу легендарную, асобу беларускага адраджэння. Ужо тады ягоныя, тое, што яны зрабілі ў 80-х з паплечнікамі, было для мяне абсалютна такой насамрэч легендарнай дзеяй, і нягледзячы на тое, што паміж намі, у прынцыпе, не такая ўжо вялікая ўзростовая розніца, ўсяго 10 гадоў. Вот это для мяне было вельмі важна. 1998 год. Што гэта за гады увогуле для жыцця Беларусі? Вясна існуе 2 гады. У 96-м былі пратэсты. Лукашэнка яшчэ не зусім. Ну, карацей, Лукашэнка не так доўга ва ўладзе, і вось і па адчуваннях, што гэта за часы былі? Яны былі рэпрэсіўныя? Яны, канешне, былі рэпрэсіўныя, але тады былі яшчэ вельмі вялікія ва ўсіх спадзеў, што ўсё можна лёгка змяніць. Mm-hmm. І нават у 96-м годзе, калі адбыліся вельмі істотныя змены, нават пасля гэтага ўсё яшчэ всім здавалася, што вось-вось там эканамічныя цяжкасці чарговаць, там трэба паднажаць, там нешта такое. Mm-hmm. Не было ніякай, канешне, нават думкі пра тое, што гэты рэжым можа існаваць так доўга, і гэта можна працягвацца так доўга, і тым больш ужо, канешне, ніхто не мог уявіць, што можа адбыцца такое катастрафічнае пагаршэнне з правамі чалавека, як у 20-м годзе. Калі б гэта ўсё насамрэч рухнула, то вы б не былі ў вясне 25 гадоў? Хто ведае, калі б прыйшла дэмакратыя, калі б Беларусь пачала развівацца па дэмакратычным кірунку, ну, цалкам магчыма, што я мог бы заняцца чым-небудзь іншым. Заўсёды марыў быць якім-небудзь простым захозам якой-небудзь нацыянальнай школе беларускай, якіх у нас так і няма, на жаль. Заняцца такой простай і патрэбнай справай. Тут распавядзем, з якой сферы вы прыйшлі, хто вы па адукацыі? Тады я быў па адукацыі інжынерам-электрыкам і працаваў, у прынцыпе, па спецыяльнасці, тады яшчэ здаецца. Вот, а пасля ўжо падчас працы вясне я скончыў, атрымаў адукацыю паліталагічную. І... А, я памятаю, вы пісалі дыплом і вас яго канфіскавалі неяк падчас вобшуку. Так, у 20-м годзе яго, як бы, гэту магістрскую работу маю забралі пачытаць следчыя. Спадзяюся, што пачыталі, хаця наўрад ці там нешта дуже цікавае было. Ну, але гэта было ўжо значна пазней. Это адбылося ў 9-м годзе ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. Якая вам гісторія за 25 год працы ў вясне больш за ўсё запомнілася па любых паказчыках?
самое цікавае ці незвычайнае, самае складанае для вас, ці самае гістарычнае, можа быць? Ну, запомню всё, канешне, суд над Алесем. Это 2011 год. Так, так, 11 год. Такая была важная і значная падзея для всёй вясны, для ўсіх сябраў вясны. Так сама, канешне, засталіся ў памяці яркія нейкія рэчы, кшталту экзатычных місій назірання ў розных краінах. Калі ты прыязджаеш які-небудзь, скажам, Азербайджан, і бачыш, якім чынам працуе дыктатура такой краіне, ці ў іншай, ці аўтарытарны рэжым, ці як працуе насамрэч дэмакратычны механізм у новастворанай краіне, напрыклад, як это было ў Косово ў 2001 годзе. Вельмі ярка запомнілася, канешне, і выбарчая кампанія гэтага ж 2001 году ў Беларусі, якая была вельмі маштабнай і на якой таксама складаліся вялікія-вялікія спадзевы дэмакратычных сілаў і канешне, зараз нават цяжка ўявіць такія маштабы, такую самрэч вольніцу, якой мы існавалі. Мяне зовуць Канстанцін, і я ў вясне ўжо 17 гадоў. Так шмат, ці не стаміўся ты? Вядома, стаміўся, але любая праца стамляе. Адрозненне нашай працы ў тым, што мы маем мэту, мы разумеем, за што мы змагаемся, дзеля чаго мы працуем, таму гэтая стома, яна вельмі часта прыемная стома. З якой сферы ты прыйшоў у вясну? Як гэта адбывалася? Як і многія іншыя праваабаронцы, я прыйшоў са сферы гуманітарных навук. Я доўгі час працаваў выкладчыкам, у маім выпадку англійскай мовы, у Акадэміі мастацтва ў Мінску. І колькі моваў ты ведаеш? Я не хочу распавядаць анекдот пра колькасць моваў. Што за анекдот? Ён пра Лукашэнку. Давайте апусцем. Все яго ведаюць. Я валодаю рускай і беларускай, таксама англійскай вельмі добра. І я вучу французскую, але я забыў паспяхова, што часам здараецца, калі не карыстаешся мовай. Ці можна адказаць на пытанне, як так адбываецца, калі ты працуеш выкладчыкам, а цябе нібы пацянула ў весь гэты трэш? Чаму? Якім чынам? Тут шмат чыннікаў былі, якія паўплывалі на тое, што адбылося, бо некі час я паралельна працаваў выкладчыкам і праваабаронцам, калі можна так сказаць. Справа ў тым, што выкладчыцкая праца досыць неўдзячная. У Беларусі. І праваабаронча ўдзячны. Як я казаў, у праваабаронцаў ёсць мэта і вера ў тое, што мы робім у праўду, так бы мовіць. Я хутчэй стаміўся працаваць выкладчыкам, чым праваабаронцам. Таму зараз, гледзячы назад, праз усе гэтыя гады, мне падаецца, гэта быў цалкам натуральны выбар, па-іншаму быць не магло. Ну і паўплывала таксама тое, у якім асяродку я варыўся ў той момант. Гэта збольшага быў беларускі нацыянальны асяродак, таму прыход у вясну гэта таксама досыць натуральная рэч. Окей, а цяпер распавядзі пра якую-небудзь фішку з тваёй мінулай прафесіі, якую мала хто ведае. Наогул, я хачу сказаць, што я вельмі ўдзячны тым гадам, які я правёў у акадэміі мастацтваў. Гэта вельмі-вельмі своеасаблівы асяродак. Там працуюць і вучацца вельмі свабодныя творчыя людзі. Яны мяне шмат чаму навучылі любіць мастацтва ў прыватнасці, за што я ім вельмі ўдзячны. Яны мне навучылі шмат у чым глядзець больш свабодна на свет, успрымаць яго без забабонных абмежаванняў. Ну, з таго, што магчыма не ўсе ведаюць, я там прыдбаў шмат розных тэрмінаў, якія належаць да сферы мастацтва, напрыклад, розныя словы, як афорт, ці сангіна, ці мастыхін. Мастыхін я ведаю. Фарбы зачэрпаць. Гэта шпатэль такі, так, каб перамешваць і браць фарбы, так. І шмат розныя іншыя, яны дасюль са мной, таму што я працягваю цікавіцца мастацтвам, выяўленчым, і мне гэта вельмі дапамагло зразумець мастацтва. Гэта вельмі важны быў перыяд у маім жыцці, таму я вельмі ўдзячны і маім студэнтам, і маім калегам, і калежанкам. А цяпер з досведу вясноўскага, якая гісторыя цябе больш зачапіла? Наогул, так, такая
асаблівасць чалавечай псіхікі, што мы часта запамінаем штосьці кепскае ці штосьці, што адбылося ў стрэсавай сітуацыі, таму для мяне важныя запамінальныя падзеі, яны звязаныя якраз такімі стрэсавымі, часам трагічнымі падзеямі ў жыцці краіны. І я б хацеў згадаць тут дзве падзеі. Першая – это той год, калі я прыйшоў вясну 2006, які быў вельмі важным для краіны, для вясны. Гэта... Да, там былі прэзідэнцкія выбары. Так, гэта быў год першай плошчы, так званай. Гэта быў неверагодны ўздым, шмат аптымізму было ў дэмакратычным асяродку. І як у 2020 годзе таксама гэта скончылася, на жаль, вялізнымі рэпрэсіямі, пасадкамі, у тым ліку некаторыя з вясноўцаў апынуліся на Крэсціна. Таму тое, што гэты год, менавіта гэты год я далучыўся да праваабарончага руху, для мяне вельмі знакава, я яго запомніў назаўжды, гэты фон, намётавы гарадок і сцягі, все гэтыя лозунгі, гэта было вельмі запамінальна. А другі момант, звязаны з наступнымі выбарамі, якія былі ў 2010 годзе, таксама былі пратэсты, як вы памятаеце. І тады упершыню я апынуўся ў пастарунку разам з калегамі. І я запомніў гэты момант, таму што я пабачыў, якія спакойныя і годныя былі мае старэйшыя калегі, перадусім Алесь Беляцкі, Валік Стэфановіч. Як яны сябе годна паводзілі з амонаўцамі, якія ўварваліся ў офіс вясны. Як яны сябе годна паводзілі з канвоем, які нас ахоўваў у памяшканні першамайскага руса. Бачна было, што яны ведаюць, што праўда за імі, што не трэба баяцца. І гэта вельмі натхняла, негледзячы на тое, што каленкі трэсліся, безумоўна, бо мы ўсе былі яшчэ маладыя, але бачачы вось такі прыклад старэйшых нашых калег, было значна менш страшна, у тым ліку, калі следчы задаваў розныя страшныя і незручныя пытанні. Мяне зовут Марына, і ўвесні я працую з 2015 года, але шлях у правабарончую дзейнасць пачаўся 2010. А гэта звязана з чарговымі прэзідэнцкімі выбарамі? Так, таму што 19 снежня 2010 года адбыліся прэзідэнцкія выбары, і тады была плошча 2010. Я была там сярод удзельнікаў. Вось, і бачыла на ўласныя вочы, як людзей збівалі, як іх затрымлівалі, як адбываўся разгон непасрэдна плошчы. А вось, і ў тую ноч вясна складала спісы затрыманых, і хто б мог ведаць, што праз 10 год я таксама буду займацца гэтым. Кім ты, Марына, была да вясны? Хто ты па адукацыі, кім працавала? У 2010 годзе я працавала ў дзіцячым садку кіраўніком фізічнага выхавання. Вось, это была моя адпрацоўка пасля ўніверсітэту. І вось падзеі плошчы 2010 года мяне, канешне, вельмі ўразілі, таму што да гэтага я ведала, што ёсць апазіцыя, ёсць нейкія рэпрэсіі супраць апазіцыі, але не надта ўдавалася ў падрабязнасці. І калі вось я на ўласныя вочы пабачыла, як сілавыя структуры абыходзяцца з простымі грамадзянамі, за каго яны лічаць простых грамадзянаў, канешне, было вельмі крыўна. І праз некаторы час пасля падзей плошчы. Я памятаю, што мяне выклікала загадчыца дзіцячага садка і прапанавала мне ўступіць у арганізацыю «Белая Русь». Ну, я, канешне, ведала, што гэта праўладная арганізацыя, і я кажу, не, я не буду туды ўступаць. Мне кажуць, ну, калі ты хочаш неяк уздымацца па кар'ернай лесвіцы, там, займаць больш высокія пасады, то гэта абавязковая ўмова быць сябрам «Белай Русі». Я сказала, не, я не збіраюся заставацца у дзяржаўнай установе, і тым больш я не збіраюся ўступаць у праўладныя арганізацыі. І мне падалося, што вось менавіта так сістэма і працуе, што простых людзей, якія не надта разбіраюцца, вось так
уцягваюць у праўладныя арганізацыі, там збіраюць нейкія узносы, унёскі у гэтай арганізацыі. Вось. А людзі нічога асабліва там і не робяць у гэтых арганізацыях, толькі лічацца. Ну і пасля таго, як у мяне ў 2011 годзе якраз скончылася адпрацоўка ў дзіцячым садку, я сышла і праз, не ведаю, некалькі тыдняў вось прымала ўжо ўдзел у праваабарончай беларускай школе для моладзі. Адным з лектараў у нас выступаў Алесь Беляцкі, старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна». І я памятаю, што ён распавядаў нам пра тое, як узнік студэнцкі рух у Беларусі, як ён удзельнічаў непасрэдна ў ім, пра выданне «Сам выдата Бурачок», ну і розныя іншыя цікавыя гісторыі. Вось, і гэта было ў ліпені 2011 года, і, напэўна, гэта была апошняя школа ў той момант, дзе Алесь выкладаў, бо 4 жніўня ён быў затрыманы ў першы раз па першай крымінальнай справе. Я сачыла за тым, што адбываецца, што былі вопшукі на офісе «Вясны», і, канешне, мне падавалася, што гэта ўсё несправедліва, што гэта ўсё не можа адбывацца, і абвінавачванні нейкія пустыя. І здавалася, што вось-вось Алесь павінен быць вызвалены. Вось. Але гэта адбылося толькі праз 3 гады. Я таксама добра памятаю гэты дзень, таму што мы былі з маёй знаёмай, якая ў той момант працавала ў «Вясне», і ёй патэлефанавалі, і па яе рэакцыі я зразумела, што нешта адбываецца, таму што яна не магла зразумець тое, што ёй казалі на тым канцы. А казалі ёй пра тое, што Алесь раптоўна вызвалены з калоніі і едзе ў Мінск. Яго цягнік прыбывае праз некалькі гадзінаў на станцыю Інстытут культуры. Вось. І гэта быў такі вельмі радасны момант і розныя такія незразумелыя пачуцці, таму што з аднаго боку гэта радасна, што чалавек вызваляецца, а з іншага гэта так было нечакана, што складана было паверыць. Ну і праз пару гадзін мы сапраўды паехалі на станцыю Інстытут культуры. Там было ўжо даволі шмат людзей, калегаў, блізкіх Алеся Беляцкага, было шмат журналістаў. Ну і, канешне, там было шмат ціхарей. Вось з фота відэакамерамі, вось якія, канешне, здымалі ўсё тое, што там адбываецца. Ну і сапраўды гэта выглядала як такое вялікае свята, таму што калі прыехаў цягнік, з яго выйшаў Алесь, пабеглі ўсе яго сустракаць, і людзі, якія, ну, как бы там выходзілі з гэтага цягніка, ці прыходзілі, ну, на платформе знаходзіліся, каб сесці ў іншы цягнік, яны ўвогуле не разумелі, што адбываецца, настолькі гэта была такая велізарная падзея. Ну, я не ведаю, каго яшчэ так сустракаюць у Беларусі на, можа, нейкіх артыстаў, не ведаю. І так вось Алесь Беляцкі апынуўся на волі. Ну і праз паўгады я ўжо пачала працаваць у «Вясне». І памятаю такое невялічкае сумоўе, калі Алесь непасрэдна запытаўся, ці валодаю я беларускай мовай. І мне нават падалося гэта неяк дзіўным пытанне. Я сказала, ну, канешне, так, можа быць, недасканальна, але разумею, магу казаць. Вось, і, ну, гэта была такая вельмі важная опцыя. Мене завуць Алена Маслюкова. З «Вясной» я вельмі даўно. Пачынала валантэркай яшчэ напрыканцы 90-х, а стала працую з 2015 года. А дагэтуль вы працавалі настаўніцай у школе. Распавядзіце, як вы сышлі з такой добрай працы. Так, сапраўды, у мяне яшчэ з юнацтва паўставала пытанне быць настаўнікам ці быць юрыстам, скажам так. Ну, пэўныя сілы мяне адгаварылі стаць юрыстам, упэўнілі, што для дзяўчыны гэта немагчыма, а гэта ж было за савецкім часам. Гэта такая была профарыентацыя ў нас, сказалі, ты малая, худая, і няма чаго табе там рабіць, таму што прыходзяць хлопцы з войска, і, значыць, зразумела, што хутчэй за ўсё ім аддадуць месца, нават калі ты здасі там на 4-5,
шансов мало. Я пошла в наставники. Ну, вот такая у нас была профориентация. У наставники истории, грамадознавства. Я лечу, что моя миссия в школе, когда я працавала вот долгий час, как раз таки накеравана была на то, как дать вучням не только веды, а дать механизмы, которые бы помогли им корыстаться этими ведами и корыстаться в правильном накерунку. Разумеете, как отбываются все громадские процессы, чему демократичный лад, может, не самый досконалый, але лепший у параўнанні с тем, что мы мели, и так далее. Ну и, певно, мои погляды не надто подобались, скажем, городским уладам. Вот. Не могу сказать, что меня надто моцно прессовали, когда я працавала у школе, але тое, что я имела свои погляды на життё и тое, что я, певно, доносила их, скажем так, своим вучням, это завсёды напружвало, але час от часу, ну, наступает вот гэты час X. Первый вот такой час X для нас прозвенел, когда в 2001 году закрыли филию Национального державного гуманитарного лицея имя Якуба Коласа. У Светлогорску. Безумовно, у нас вот была одиная працоўная філія, прынамсі з вельмі добрымі поспехамі. Ну і вось закрыўшы гэтую установу, я мусіла зноў вернуцца назад у школу, але ж, ну вы ж разумееце, чалавека не перавыхаваеш, так? То есть ўжо ў такім узросце, калі ён мае сваю ўжо трывалы погляд на жыццё. Тое ж самае адбылося і ў нас, я працягвала сваю працу, выхоўванне, скажам так, навучэнцаў. І мы дайшлі яшчэ да адной кропкі X, і гэтая кропка X была звязаная з нашай суседкай паўднёвай з Украінай. Прынамсі, я з Гомельшчыны, гэта вельмі блізка. Так, нам даехаць да Менску амаль тое ж самае было, што даехаць да Кіева. Геаграфічна. Якраз такі перад пачаткам усіх гэтых вот бурных працэсаў, напрыканцы 13-го года, я вазіла сваіх вучняў на экскурсію ў Кіев. Ужо тады на Майдані стаялі, значыць, людзі, ужо тады пачыналася бурленне ў грамадстве украінскім. Вось, і гэта тым ліку стала падставай для таго, каб пасля сказаць, што Маслюкова вазіла сваіх вучняў на Майдан. Ну, вы разумееце, это глупства, абсалютнае глупства. Тым больш, што ёсць вучні, каторыя пацвердзяць, што яны былі моцна пакрыўджаныя, таму што я іх не выпусціла з автобусу. Калі мы праезжалі праз Майдан, то, звычайна, мы гулялі ў гэтым месцы. Ну, я ўсё ж такі несу адказнасць за жыцці дзяцей. І разумею, што вось у дадзеным выпадку для непаўнагадовых гэта не ёсць поле, скажам так, на якім трэба выйсці і паваяваць. Вось. Безумоўна. А вось спадчына, культурная спадчына, гістарычная спадчына, гэта вельмі важна і гэта развівае асобу. І таму людзі, ну, павінны бачыць свет, так, у тым ліку, і калі гэта ўсё закладаецца? У юнацтве, у дзяцінстве. Вось. Ну і вот сказалі, вазіла дзяцей на Майдан. Ну, это, здаецца, мне яшчэ не самае горшае. Самае горшае, калі ўжо выкладчыкі, не разумеючы, што адбываецца, ў 14-м годзе пачалі пытацца, так а што ж адбываецца ва Украіне, і гэтак далей, і гэтак далей там. І ўжо простай мовай, як мовай для вучняў, трэба было дарослым людзям, якія маюць вышэйшую адукацыю, тлумачыць, у чым праблема, што адбываецца. І ёсць у мяне інфармацыя, што хадзілі, настаўнікі хадзілі да дырэктара школы і казалі, колькі тут Маслюкова будзе агітаваць за Украіну. От літаральна гэтую фразу мне таксама чалавек перадаў. Ну, да ладна. Тут справа ж не агітаваць за Украіну. Тут справа разумець, што адбываецца. І я аднойчы сваім калегам сказала, разумееце, тое, што зараз, у 14-м годзе, адбываецца ва Украіне, гэта яшчэ толькі кветачкі. А вось ягадкі мы будзем мець праз некалькі год. І калі распачалася паўнамаштабная вось экспансія, так, то есть паўнамаштабная вайна, я думаю, што многія мае вучні і многія мае калегі, калі памятаюць тое, што я ім казала, яны пацвердзяць, што я не хлушу, я менавіта пра гэта і гаварыла. І што аукнецца гэта ўсяму свету, у тым ліку і нам, беларусам, каторыя знаходзяцца вось побач з мяжой. Вось. Ну, канешне, разумееце, погляды не падабаюцца, і таму ў 2014 годзе, якраз у дзень майго нараджэння, мне уручаюць дыплом пераможцы раённага конкурса «Настаўнік года». Ну, так супала. Вось. І я так думаю, што ж мяне ніяк не выклікаюць там далей на ўжо на абласны этап. А мяне ўсё не выклікаюць і не выклікаюць. Думаю, цікавае, так, ну цікавае. А чаму? Мне трэба было запоўніць анкету, якой трэба было напісаць. Хто ты, што ты, пра што ты. Ну і я, канешне, як чалавек шчыра напісала, што вось я з'яўляюся сябрам праваабарончага цэнтра «Вісна», валанторкай, што я з'яўлялася тады на той момант яшчэ сябрам партыі БНФ і гэтак далей. Ну і потым мне сказалі, ну ты ж разумееш, чаму ты туды не паехала.
А потом еще из одной крыницы я доведался, что уже на областном уровне директорка института подвышения квалификации, ну и зараз он по-иншему называется, квалификации наставников, ну, на таких вельми подвышенных тонах казала, что вы мне подсовываете, вы разумеете, какие могут быть проблемы, нам не надо проблемы, кого вот это, и так далее. Так вот, я вельми долго вам тут все это расповедаю. Так вот, когда в 2014 году, литерально про несколько месяцев после того, как я выиграла это районный конкурс наставник года, меня выкликала, это было 1 липня, здається, меня выкликала директорка школы и, хаваючи, скажем так, в очи, у подлогу сказала, что мы с вами не протягиваем контракт. Ну, а потом история протягивается таким чином, что Олесь Беляцкий, ваш земляк, запросил вас у правооборонный центр «Весна». И финальное питание до вас, Олена. Який исторический факт повинен памятать каждый белорус? Исторических фактов, которые повинны памятать белорусы, шмат у нашей истории, и у вогуле белорусы повинны нарешті вернуться до своей истории и глядеть на ход исторического развития через призму своей уласной истории. Вот это вельми важно. Але вот как только вы запытались у меня про то, які повинны ведать, я б сказала, что про повстання Кастуся Каліновського. Меня зовут Наталья Саценкевич, и я долучилась до команды «Весны» как волонтерка в осенью 2015 года. А в 2018-м улетку долучилась уже до команды «Громадской приемной» в Менску. Расскажи, с какой сферы ты пришла и что ты робила в этой сфере? Кто ты по эдукации? Агулом я по эдукации биолог, закончила биологический факультет БДУ в Менску и працювала спочатку на кафедре микробиологии. Я специализовалась на микробиологии и генетике бактерий, а потом працювала еще в Академии наук, так само в институте микробиологии занималась молекулярной генетикой бактерий. Але вот зацікавилась правами человека, начала волонтерить, и потом, когда появилась возможность, то долучилась до команды «Весны». Але тогда уже в 2018 году я уже 2 года как не працювала в Академии наук. И, до речи, из Академии наук я сошла, ну, фактично была звольнена по политичных причинам, бо администрации вельми не подобалось то, что я назирала на выборах парламентских и президентских в 2015-2016 годах, а так само то, что ездила у такие правоборонные активистские поездки, например, стадии визит Тугдыня. И фактично мне не подписывали заяву на отпочинок, как я могла съездить в эту поездку, и мне директорка института поставила перед выбором, ці звольняться, ці ехать в эту поездку. И я брала поездку. И, щиро кажучи, не вельми шкодую. Хотя, конечно, праца в биологии цікавая, и это было биология, это то, что мне цікаво со школы. Але, ну, наука в Беларуси в таким выгляде, именно как наука, все-таки працює довольно древно. И, как вы можете себе уявить, то Академия наук — это просто такая державная система, мини-Беларусь, Беларусь-миниатюры. Тому там, конечно, были свои хибы и проблемы, и все ж таки, ну, Беларусь занадто бедная країна для того, как развивать соправдную науку. А скажи какой-нибудь термин биологичный, який мало кто ведает? Плазмида, например. Это не плазма? Нет, это не плазма, это такие внехромосомные, не ведаю, как на белорусской, генетичный элемент. Тобок это частка ДНК бактерий, але якая знаходиться не у хромосомі, а особно. І гэты плазміди, яны допомагають бактеріям виживати і призвичаються до нових умов. Вельми часто у менавіта на плазмідах знаходяться гени устойливості до антибіотиків чи до ніяких шкодних речовів. І ще вельми цікаво, що бактерії, яны можуть передаватися на одної гэтай плазміди і так розповсюджуються, наприклад, антибіотиків устойливості бактерій. И это, да, допомагаем выживать. Это вельми цікаво. И вот молекулярные биологи шмат працуют с плазмидами. И дякуючи им можно там упудовывать новые гены, передавать іншим.
Ну і агулам гэта вельмі цікава. Я займалася яшчэ бактэрыямі, якія у тым ліку могуць перапрацоўваць нафту і нафтапрадукты. І так, гэта можна выкарыстоўваць для таго, каб ачышчаць прыроду, месца разліваў, там, напрыклад, калі ў акіян трапляе нафта ці нейкія нафтапрадукты, яны вельмі шкодныя для жывых арганізмаў, а вось бактэрыі дапамагаюць гэтым справіцца. Праца вельмі цікава, і мне падаецца, што яна можа зрабіць свет лепшым. І я часам думаю, што вось з адной сферы, якая, у прынцыпе, для гэтага і патрэбна, каб зрабіць свет лепшым, прыйшла ў іншую правы чалавека, які таксама, па майму меркаванню, менавіта робяць свет лепшым. Цяпер пра твой досвед працы ў вясне. Распавядзі якую-небудзь гісторыю, якая цябе закранула. Хачу падзяліцца, мабыць, двумя выпадкамі, якія памятаю. Першы гэта, калі я пачала валанцёрыць, мы назіралі за мірнымі сходамі разам з валанцёрскай службай. І так адбылося, што там напрыканцы кастрычніка была акцыя, і актывісты падышлі да сходаў цэнтральнай выбарчай камісіі, паставілі там знічкі запаленыя. І на гэтым як бы акцыя скончылася, і тут прыйшлі міліцыянты і пачалі складаць пратаколы. Склалі на некалькіх удзельнікаў, іх не затрымлівалі, просто складалі пратаколы, гэта было восень 2015 года. Потым на некаторых журналістаў пачалі, а потым чамусьці падышлі да мяне, я была як назіральніца ў сіняй камізэльке з пасведчаннем назіральніцы, і таксама пачалі складаць пратакол. Нас было некалькі назіральнікаў, мне падаецца, чалавек 5 ці 6, і склалі пратаколы чамусьці толькі на двух, на мяне і яшчэ на Сергея. Незразумела чаму, там была, напрыклад, Наста Лойка на гэтым назіранні, яна падходзіла да міліцыянта і казала, дык я таксама назіраю, складзіце на мяне пратакол. Але міліцыянты гэта ігнаравалі, склалі на мяне і на Сергея, і потым нам пішла позва ў суд. І мы прыйшлі ў суд, і нам было цікава, што мяне выклікалі, напрыклад, там на 4 гадзіны, а Сергея на 5. Я была першая, я вельмі хвалявалася, і вось... Першы суд у жыцці. Так. Дарэчы, мабыць, да гэтага я не назірала суды і не ведала, як яны адбываюцца, таму таксама было трошкі за гэтага нервова, зусім не ведала. І я памятаю, што суддзя вельмі доўга, там быў некі такі даволі маладых мужчына, ён вельмі доўга распытваў, што такое незалежнае назіранне, што такое праваабарончае назіранне, за чым вы назіраеце, што вы робіце. Ну, правда, так вельмі, вельмі доўга я гэта ўсё распавядала. Я з самага пачатку, мне было вельмі цікава, я шмат чытала пра правы чалавека і думаю, што была добра падрыхтавана па матчастцы і ўсё распавядала гэта. І тады суддзя накіраваў справу на дапрацоўку ў РУС з фармулёўкай, што паколькі не ўдалося дакладна вызначыць, якую ролю я выконвала на масавым мерапрыемстве. А справу Сергея зусім не разглядалі, таму што суддзя вырашыў, што ён будзе казаць тое самае, што і я. Я таксама накіравалі, у Сергея проста запыталі асабістыя дадзеныя і адразу справу накіравалі. І яна так і не вернулася з архіва РУС, і я не была прыцягнута да адказнасці, нічога не было, але я была вельмі ўражана, што на гэты суд мне прыйшло падтрымаць вельмі шмат людзей. Я памятаю, Алесь Беляцкі прыйшоў, там Наста Лойка, безумоўна, была, у мяне была адвакатка, з БХК таксама былі праваабаронцы, даволі шмат журналістаў. Я была ўражана, я не чакала такой увагі і падтрымкі. І пасля гэтага, гэта дзесьці было ў лістападзе, можа быць, у пачатку снежня, і на 10 снежня мне патэлефанаваў Олег Рузділовіч і папрасіў такое інтэрв'ю, што ось у вас быў такі выпадак. Я ім распавіла, там, хто я чым займаюся, пра валанцёрства ў правах чалавека, і выйшаў гэты артыкул, і там было напісана, што ось Наталя распавіла, што стаць праваабаронцам вельмі проста. Яна з'ездзіла на летнюю школу па правах чалавека, адвучылася там, хоп, стала праваабаронцам. Я помню, што я так саромілася, думаю, ой, можа быць, мяне неправільна зразумелі. Можа, зараз дасвечаныя праваабаронцы з вясны падумаюць, што я несур'ёзна да гэтага стаўлюся, і мне падавалася, што так проста праваабаронцамі не становіцца. Мне было вельмі цікава. Потым, калі Олега Грузділовіча затрымалі, я яму шмат пісала лістоў, бо адчувала такую вялікую салідарнасць і павагу да яго. І агулам я яго, канешне, вельмі часта бачыла на акцыі, дзе ён працаваў як журналіст. А другая гісторыя, мне падаецца, трошкі больш сумная, калі я ўжо
долучалася да вясны і мяне запрасілі на такое фактычна сумоўе працоўнае, то я падзялілася гэтым з мамай. І я пам'ятаю, што яна пачала плакаць. Яна плакала вельмі, была напужана, каже, гэта будуць праблемы, што гэта трэба. Так бачна, што яна, канешне, вельмі перажывала за мяне. Потым, калі у мяне дома быў вопшук, менавіта мяне там ужо не было, але там была мама, і менавіта яна з гэтым разбіралася. Таксама яе тэлефон і яе ноутбук былі канфіскаваныя, яе грошы былі ў тым ліку канфіскаваных. Це, відавочна было, што тэлефон і ноутбук гэта не мае, але супрацоўнікі следчага камітэта іх усё роўна забралі. Вось атрымалася такое кола. Мене завуць Света. Я пачала валандэрыць у вясне, недзе ў 18-м годзе, больш актыўна ўжо далучылася ў 20-м годзе пасля пачатку пратэстаў. Я Віка, далучылася да вясны з мітынгамі супраць інтэграцыі, гэта канец 19-го году, але сябрай вясны я стала з 2020-го году, то бок з пратэстамі. І у вас у абедзвюх ёсць юрыдычная адукацыя, што дапамагае вам у працы ў вясне? Менавіта так. А можеш, Свет, распавесці пра свой досвід працы да вясны, чым ты займалася? Окей, я працавала ў Нацыянальным цэнтры ўстанаўлення юрысткай і потым працавала ў інстытуце таксама юрысткай. І там я займалася агульна-юрыдычнымі пытаннямі, як у любой камерцыйнай ці некамерцыйнай установе, то бок, пустаюць нейкія пытанні, там нейкія дакументы, штосьці такое рабіць. Так само з цікавага, што у другім месцы працы я займалася таксама пытаннямі медычнымі студэнтаў і такіх больш момантаў, звязаных з вышэйшай адукацыяй. А адлічэнне студэнтаў праз цябе праходзілі? Маім абавязкам было глядзець, каб адлічэнне студэнтаў адпавядалі заканадаўству і каб не было там ніякіх парушэнняў. І вось чаму з гэтых прац розных ты вырашыла прыйсці у вясну? Таму што я адчувала гэтыя працы больш як такія першыя ступенькі да чагосьці больш цікавага і таго, чым мне будзе больш комфортна працаваць. Абодзве працы былі ў дзяржаўных установах і шмат нейкіх бюракратычных рэчаў без вялікага сэнсу. Я, хоць і вельмі люблю юрыдычную працу, вельмі не люблю мець справу са шмат з фізічнымі паперкамі, але ў дзяржаўных установах іх заўсёды шмат, і ў мене заўсёды балела сэрца за дрэвы, якія спілілі, і за ўсё тую паперу, якая вымарноўвалася на нейкія нікому не патрэбныя рэчы. Плюс сюды хацелася адчуваць нейкую, бачыць карысць таго, што я раблю, і мне б хацелася, каб тое, што я раблю, мне было цікавым. Вось, Віка, да цябе пытанне. Цябе не было досведу працы пасля універсітэта, ты адразу як бы у вясну урынулася, увайшла ў гэтую хвалю. Чаму для студэнткі так апанулася? Чым прыцягнула такая праца? Бо яна ж не зусім вясёлая насамрэч. Так, гэта праца сапраўды не зусім вясёлая, але насамрэч альтэрнатывы таксама не вельмі вясёлыя. Я маю на ўвазе звязаныя з юрыдычнай адукацыяй, асабліва па размеркаванні. Вось, і прыйшла я ў вясну, таму што першае гэта каштоўнасці, другое гэта людзі, якія носьбіты гэтых каштоўнасцей, і гэтыя людзі мяне атачалі яшчэ да таго, як я прыйшла ў вясну. Я маю на ўвазе зараз не менавіта праваабаронцаў, але людзей з такімі каштоўнасцямі. І то бок мне прыйсці ў вясну было нескладана, таму што я ўжо была палітычна актыўнай, карацей, з грамадзянскай супольнасці, я выйшла на вясну, і калі я прыйшла вясну, я зразумела, што гэта проста праца мары з маімі ўводнымі. А ўводныя ў мяне былі такія, як, найперш за ўсё, гэта юрыдычная адукацыя. І цяпер фінальнае пытанне. Ці можаце ўзгадаць самы цікавы, ці складаны, ці самы той, які запомніўся, кейс ваш з вясны? Вось, што вы рабілі
І чим там була справа? Складно було не у юридичному плані, а більш у емоційному. Це коли чоловік повідомив про гвалт у дочиненні до його, який був у ІЧУ. І я пам'ятаю, що в мене просто був ступор, і потім трошки така паніка з того, що я щось не так зробила, щось не так відказувала чоловіку, і, може бути, не допомогла, як того варто бути, не була достатньо відчувальною. А так, коли казати про менавіто ніяку юридичну справу, то саме складне була не ніяка особна справа, ніякий особний кейс, а хоча інтенсивність їх, тому що у осені і зимою 20-го року до нас приходило супер-супер шмат людей, і були вельми-вельми великі потоки людей, з якими мені відчувалося, що ми не вельми справлялися як могли, але це було складано і вельми емоційно складано. І ось бути постійно у думках, що треба все поспіти, і у думках, а що у тебе є ще заплановано, і що у тебе буде завтра, і як донести там завтра хвилинки для того, щоб доробити щось, що ти не поспіваєш сьогодні. Ось це було складано. Я згадала кілька кейсів, я подумала, що ці кейси об'єднують. І прийшла до висновки, що ці кейси об'єднують два фактори. Перший фактор – це те, що ці справи закінчилися позитивно, тобто з становчим виником. Як відомо, насамперед, таких справ по політичних мотивах вельми мало. Але ми навіть робили ніколи відмисловий артикул, де ми зібрали юридичні справи, які закінчилися становчо для людей, тобто де люди змогли відновити свої права. І ось менавіта такія кейси мені приходять у голову. Гэтыя кейсы, яны не суперсур'ёзныя, так сказаць, то бок яны не крымінальныя пераследы, дзе людзям даюць шмат гадоў. На жаль, не. Але гэта больш такія частыя справы адміністрацыйныя, напрыклад, згадваю таксама кейс з правіламі дарожнага руху, дзе чалавека па палітычных матывах прыцягнулі да адказнасці, там, здається, під час мітингів і притягували людей, просто які були на фотки, і навіть машини по номерах вилічали людей. Ось, і в таких кейсах нам отримувалося відновити права чоловіка або хоча б спинити переслід не простое, що держава признавала порушення цього права, а хоча й простое, що там були ніякі хиби у процесі, у адміністраційному процесі, наприклад, ми їх зауважали, ми про їх писали, і тоді справа була спинена. Ось, другий фактор, окрім становчого виніку, це фізична комунікація з людьми. Тобто не через телеграми, а менавіта, коли ми бачимо чоловіка вживу, коли він приходить, розповідає, є можливість задавати шмат питань і писати документи по їх запитам з уліком того, що вони кажуть тут і зараз, і з уліком їх інтересів. Ось гэтыя кейсы були мені супер цікаві, і, магчыма, я їх запомню до кінця життя, хоча гэтыя кейсы усяго тільки верхушка айсберга. Калі паглядзець зараз, якімі темпамі ми працуємо з такими ж, здавалося б, справами і більш серйозними, я маю на увазі більш жорсткими. Не більш серйозними, звісно, більш жорсткими. Ось. Ну вось, наш падкаст набліжаецца да завершэння, і, канешне, сёння вы пачулі не ўсе гісторыі сябраў вясны. Але запэўніваю, што ў кожнага вясноўца ёсць свая цікавая гісторыя і свой цікавы досвід. Ну а ў шасці вясноўцаў я не змагла ўзяць інтэрв'ю, таму што яны за кратамі. Гэта Марфа Рабкова, Андрэй Чапюк, Леонід Судаленка, Уладзь Лапковіч, Валянцін Стэфановіч і Алесь Бяляцкі. Спадзяюся, вам спадабаўся гэты выпуск падкаста, стаўце лайкі і рэпосціце яго, але акуратна. І падтрымлівайце праваабарончы цэнтр «Вясна» на Патрэон. На гэтым я з вамі развітваюся. Бывайце і падтрымлівайце «Вясну», а яна будзе падтрымліваць вас.